Закати, закати, ты жаркое сонечко, хоть залез за лесок. А прибудь ко мне, мой милый дружочек, хоть на час, на часок, хоть на час, на часок, на минуточку, а я ж тебе расскажу. Закати, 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 ты жаркая закати, закати, хоть залез за лесок. Закати, окатила ж меня моя мамка родная, за нелюбовая дать. Окатилась мне, мой милый дружочек, да тебе подождать. Закати, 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 закати. Ты жаркая сонька, хоть залез за лесы. Закати, ты жаркая сонька, закати, ты жаркая сонька. Ну што, вітаю всех. Вітаю Алексеевич, да рэчы. Ну што, час прыйшоў гэтай платыны. Я тут, карацей, прайшла да таго моманта, дзе ў мінулы раз мы памерлі. Вось. І захавалась. Ну, зрабіла бэкап сейваў, таму у нас больш не будзе такой рэчы, як у мінулы раз. Так што, калі я тут памру, то я змагу павярнуцца адразу адсюль. Спадзяюсь, што змагу. Неяк так. Вось гэтае месца. Трыко баіцца гэтага вока. Трэба яго пазбавіцца і нешта адбудзецца.
Не вспомнила, не вспомнила. Добре. Тихо. Вернув нам люстерка. Так, ну спочатку давайте. Та я пам'ятаю гульня. Треба ж достати. Ні. Tarika, Oyaka, Amiita. Добре. Tarika. Isai. Так, где тут могут быть почки?
Ed, ye bare baratu. Jeszcze. Нічого нема, так? Так. До речі, тато так само трика тут лежить, і трика наш тут лежить. Обач. Draco.
Атамисетүним ите харкасту авизи. Сон? Не будет сна.ユーボゼアトゥオーベリアモブモアタクイイエタンイエのユーラーが行くアラキューラーローゴンイノシイエダモクサうわ Ей. Давай жопку почухаем. いいぞ Мусить жопка быть почуханная. いいぞいいぞい М. いいぞいいぞ Все перы у нас будут, いいぞいいぞ як это, いいぞいいぞ приглаженные, вось. いいぞいいぞ И вось тут, ой, шейка. いいぞいいぞ Все, він вирішив, Зай, хочу зай. йти далі по сюжеті. いいぞいいぞ Упс. Есть. Хлопчик, хлопчик. Так. Треба это достать. Ну что, хвост сломался, что ли?
Ні, не тут. 遊牧 UFO クイズ Дай сюди. Добре. Стоїть недобре. Чекай. Окей. Там 8 пункт.
げてやる。トリックトリックゲブってЗмагаємося з шклом. Нічого. Зараз буде епік. Давай, давай. Кинулась. Бачиш? Так, побачу. Ну. 家を食うぜ家ボって Так, зараз.
Що там? Зараз. Ой. Надлеглость берем, как дострибнуть. И... Ой, ой, ой. Перелет. Упс. Трошечки перелетели. Надеюсь, еще добре только. Выше и выше. Давай сдыхай ты белую вежу, там хуйня. Так, то что тут? Яна выше за усё. Так, не бачу зараз. Я зараз тебе вот так куплю, видишь, куда здесь. Нічого там нет. Блин, нічого. Так, мне остается не сюда. Налаемся. Тут можно ж нельга. Окей. Обережно. Ось тут твій шорткат. Давай только обережнее, не летай знову. Увижу.
коли ласка. Обережно. Мгм. Дякую, Трика. Камера. Камера зараз потемнела, потому что занадто близко до муры. Ну что, давай, дострыпнешь до вежи. Там немало, но я у тебя верю. Думаю. Ну-ка. Допомагай. Ось таким чином. Зараз застрибну його, тому що ходити тяжко.
Трико, все добре. Aquí. Cuídalo. Kitty. Исай. Вітаю, Ральф. Все, супокоїли. Рико. Так, у його тут знімаєш копію. Ну і не бачу копію. А не бачу. Полезли достанем. Ой, зверху накидали. Исай. Все, подчистим пёры. Это действие близко до конца. Так, вельми близко до конца. Исай. І, магчыма, я атрымаю платину. Калі не памру ні разу. Но мы гэта паспрабуем зрабіць. Дарэчы, трэба будзе... Вось гадзіна стрыма будзе, я захаваюсь... Не захаваюся, зраблю бэкап сейву. Каб, калі што... Не пачынаць з пачатку стрыма. Вось. Рико. Шли. Бедный Трико, так. Петя! Еды тут! Упс. Зачинено. Угу. Дайте мне спуститься по его хвосту. Так. Близко. Камера. Камера взломалась. Где я? О, нарешті. Так. Угу. Оп. Gracias. Едем.
Мы тут не будем спешаться, рашить, а то нас так забьют хутко. Мы тут просто спокойно. Мгм. Сюди. Эти шаломы их просто оживляют, а вы там кнопки, з допомогою яких ми відчиняємо шлях далі. Тому ми це все зараз і робимо. Так я же готувала. Ні. Так, тут шолом есть? Есть. Так, сюди. Тут просто. Активний. Вітаю, Майбогема. Так, проверила. Дякую, велико. О, велико. Дякую, велико. Так. Тут есть, там еще мы пробегли, ось тут опошнее. Не опошнее. Ось. Так, головне зараз хвост, коли ласка. Ні, гэта. Нічого їм не робі. Дякую. Лезем, лезем, лезем. Добро. Едем наверх. Ой, наконец-то. Вкусно. Нет. Всем подложку.
Мгм. Ага, зараз я йому допомогу. Короче, я за хлопчиком можу так само йому допомагати. Ей. Ні. Пробачте, я трус. Меня зараз можуть забити, і тоді платіну мені не буде, і я не хочу перепроходити спочатку стрима. Тому я просто зараз рестартану чекпоінт. І не буду тут підставлятися. Не буду подставляться, сказала Яна, и побегла прям до места, где меня просто могут унести за 1 секунду. Короче, все, на трупу сидим. Не отсвечиваем. Сидим по люстеркам. Шашка. Я их бачу. Чтобы еще не спускаться, потому что меня не заберут в дом. Ладно, давайте спускаться. Какие-то несправы. Наступний. Активуємо платину, потрібно усім разом померти при проходженні усю біля платини. Так, з усім ні разу не померти. Ну, тільки по сюжеті. Ну, там ніхто не помираєш, то там... Можна сказати.
третій повинен не перемогчи. Одне місце. Так. Зараз я зроблю ось так ось. І ще одна. Давайте зробимо ось так. Так. Шей. Ладно, все, я на його залезу зараз і фотку перероблю. Пробачте, пробачте. Так. Еще. Флажки момент пройденные. Зараз будем позбавляться. Выпьем. Добре. Путь. Так, тут вести. Можна, ні, зараз. Сюди. Упс. Хвост. А, там есть место. Добре. Дивно, гэта як быццам для чалавека зроблены ліфт. Ну, я думаю, гэта добрае месца, каб тут зрабіць маленечкі перапыначак. Я зраблю бэкап сейваў. На выпадак, калі ўсё пойдзе дрэнна далей. Вось. Рыко пакуль паедзе бочку.
Іди сюди. Так, все, я дійшла. Так, я повернулась, зараз бекап сейвов і протягуємо. Так. Угу. А просто, каб зробити бекап, треба зачинити гульню. Тому ось так. Так. До речі, добра новина, що на Ютубі стрім так само йде. І все добре. Чудовненько. Так, знову бочку кольмиста. イエディオイエディア Ну, ладно. Значит,
точно есть. Ой, еще одно копье. Исо. Все добре. Так, ну что, сюжет чекає. Едя! Ефукизе! Акия! Ети! Ефукизе! Атсубачи! О, так, ну обережно. Тут щось тут крутиться. Мабуть, це ветряная. Что-то там. И мы полезем в ее сердце. Урадуна таду ноума. Я теперь ведаю, что это был майстер долины. Оиесиаси. Либо сейчас попробую сюда завести. Понятно, что нет. Заберемо там. Можна спробувати використати люстерка на його, і туди гате темная аура будет зменшиваться. И мы попробуем тут ось пролезть. Почему? Ой, тут зараз весело буде. І... А где ты там? Ой. Ладно, все, не буду камерой воротить, потому что тогда ее кнопку оттискаю. Покупка на версии.
Не наверх. Так, наверх, поглядите. Ух, мы это зрабілі. Мы на самой вышине этой долины. А были там, вот здесь, у самом-самом низе. Ладно, не з гэтага боку. Там вот здесь. Головне зараз не упасть. Тут вось нейкая такая рэч дзіўная. Штось тут ёсць. Ладно. О, ось там ось я була. В самом-самом низе. 真っ赤きゃあれならクック Ну что, Трико? Rico! We da look! Знову перечекаю, його контролює. Такі ж діти, яким хлопчик був, яких скрали. Тільки вообще не долетели без маланки. І за дітей, або з дітей їм дають їжу в бочки. Посилення. І так само лучше посилення. Люстерка.
Ну все, плати не буде. Если я на тебя залезу, то ты меня не достанешь. Ну, тебе не загреется. Зачините лодчика, могут не приземлить. Не, ну не со мной. Могу. Вроде забылся, что такая жесткая. Так. Я не мешаю добрых, не таю. А где он здесь? Вот. Так, давай. Падай. Пробачте. Я зараз помру. О! Чудовно. Чекпоінт. Ну, я б розбилася. Ну все, потрапили його на лампу. Сейчас зламали їх. Тут бок їх роги, як антенни. І в эти панцири вони передають так само сигнал.
І ось тому вони контролюють, і він контролював їх, і тому вони зараз ось зламалися усі каратеї. Трико. Ну, все добре. Ладно, не все добре з ним, но він живий. І це не благо. Ну все, вежа розбирається. Так. Саме низ гэтай вежы, гэта там, дзе мы знайшлі люстэр. Саркофаг. На самом пачатку гульні. Давай, Трико, у тебя тримається. О, это другие, якому не зняли. Лезет по нашим крокам. Зараз скриншот зроблю. Ось тепер. І ще один. Доска. Лапать хочется.
Ну, гэта апошні момант у гульні, дзе ёсць нейкае кіраванне. І я магу сказаць трыпу апошнюю каманду. ウィダ・ド・クルーズアケア あと一人開け Тут なかっ будем доўга рабіць, то 大津は水агしを水 вяскоўцы пачнуць яго атакаваць. Ну вось нам ужо падказвае, あ што きけた трэба い яго のいあろうねとあぐついふ не хочучы, я сказаў гэтае слово. アップマッチ Туды. Морадиане кукум, юэду кямасона. Уящины зы. Сумніваюсь, што ён доўга пражыве, гаворыць нейкі вясковец. А годжі а джукуй І вось як гэта скончылась. あてすねきゃたぎ Наша экстраардынарная гісторыя. Вось так вось. Я просто гляджу на гэты момант і ўспамінаю ўсё, праз што мы прайшлі.
Вітаю, Казімір. У нас уже ўсё, канец. Ну, спадзяюсь, я атрымаю платыну, дзеля якой гэта ўсё і пачыналось. Ну, гэтае перапраходжанне. Ну, вось так, ужо 1,5 гадзіны ідзе стрым. Так, што вось. Так, вось. Які бал для гэтай гульні спадарня дасць? Спадарня гэтай гульні перапраходзіць уже 10-й раз, таму спадарня гэтая гульня, ну вось, мінус паўбалы за камеру і мінус паўбалы за у нейкіх момантах, ну, тэхнічная часть, там у цябе можна, можа, не ведаю, штосьці падглючыць, або гульня ўвогуле можа вылецець, то бок, ну, не, паўбалы за адной, паўбалы за другой, то бок 9 з 10. На мой конт. Ладно, глядзім, што тут далей будзе. Сцэна пасля тытраў. Ой, dit костюм Агди. О, ой, мет. Вось так вось, галоўны герой пасталеў. І распяваў гэтую гісторыю дзецям. Дзякуй вялікі за рэйд, у нас фінал гульні, гэта ўжо ўсё, канец. Ну вы пабачыце, магчыма, як мне зараз плаціна выпадзе. Калі хтосьці не хоча сябе праспойлерыць Ласгардна, то зачыняйце вочкі. Таму што гэта ўжо сцэна пасля тытраў. Вітаю. Дзякуй вялікі за рэйд. Толькі я ўжо таксама ўсё. Вось, ужо канец. Апошняя катсцэна. Вось гэтая даліна. Праз столькі гадоў яна ўсё яшчэ тут. Дзякуй за фолоу, дзеданік. Іншую з праходжаннем. Ну гэта ўжо перапраходжанне. І не першае, і не другое, і не трэцяе. Вітаю, дзяданік. І не апошняе. Ну, калі зараз мы пабачым платыну, то, магчыма, апошняя. Ну, не, праз гадоў 5 я яе перапрайду для сабе. Так, вітаю.
Зараз так, на дві. Зараз і на YouTube, і на Twitch. Трейко, ён выжыў. З ім хтосьці ёсць. Там можна было пачуць дзетак. Трофей за тое, што мы прайшлі без смерці. І Last Guardian, платына. Ну, дзеля гэтага ўсё за вас. А як падабаецца Hollow Knight? Гуляла ў Hollow Knight першага, поўнасцю прайшла, таксама на платыну прайшла. Вось. Но не на стрымах відавочна, калі ён там даўно выходзіў на кансолях. А вось Silk Song можна пабачыць на праходжанне поўнае на Ютубе. Складана прайсці не загінуўшы, трэба абярэжна, і калі ты, напрыклад, бачыш, што ты ўжо ляціш у бездань, ты можаш паспець націснуць паузу і павярнуцца да чэкпоінту. То бок до таго, калі экран пацямнее, або вось калі цябе схайпіў вораг, ты таксама можаш паспець, пакуль ён цябе не занёс у гэтыя брамы. Вось. І таксама можна рабіць бэкап сейваў на флешку, так як гэта гульня з PS4, ты можаш гэта рабіць, то бок проста на флешку бэкапіць сейвы там кожную гадзіну-две, то бок гадзіну прайшоў без смерці, забэкапіўся. Яшчэ гадзіну прайшоў, забэкапіўся. Каб калі вось выпадкова і памрэш, не паспееш націснуць паузу і павярнуцца да чэкпоінта, то вось у цябе быў бэкап, ну хоць гадзіну, так, ну у цябе вось 4 гадзіны да гэтага ўжо пройдзены гульні, і так ты гадзіну страціў, но гэта хоць штосьці будзе. Вось. Ну што? Калі мы націснем працягнуць, то гэта пачнецца спачатку гульня. Ну што, усё, тут няма ніякіх дадатковых налад. Таму вось так вось. Магчыма, заўтра буду стрыміць штосьці новае. Уже новую гульню для сябе. Вось. Ну, паглядзім. Ну што, рэйдары, зараз я вас зноў у рэйд адпраўлю. З рэйда ў рэйд. Так, ну зараз канцоўку заглушку ўключу. І пойдзем у рэйд. Дзякуй всем, хто прыйшоў. Калі што, вось на Ютубе таксама паралельна зараз стрымлю. Ну, дарэчы, мне на Ютубе проста паралельна стрымлюць вось так, як зараз, калі ў мяне з кансолі гульня. То бок у мяне ноутбук, лаптоп не нагружаецца. І таму на две крыніцы нармалёва ідзе. Но мне цікава, зможа ли ён так, калі я буду з яго і гуляць. Атрымаецца ли штосьці. Па-першае, па-другое, гэта зараз стрым у 30 кадрах, у 30 FPS, таму што гэтая гульня ў 30 FPS залочана. Яе можна запусціць на PS5 у 60 FPS, но для гэтага трэба яе не абнаўляць. То бок у мяне ёсць дыск, я проста яго ўстаўляю, не абнаўляю гульню, но тады яна будзе забагованая, там будуць месцы, якія проста будуць завісаць, ну, непрахадзімыя далей, вось. Я год таму намагалась так, і на Ютубе запіс. Вось. Ёсць картка захопу. Ну так, я зараз з яе дапамогай гэта і раблю. Таму, як ты бачыш, у мяне зараз тут ёсць оверлей чату, ёсць алёрты. Так што так, зараз я з карткай захопу. Вось, ужо. Ладно, идем на канцевы стрым. Экран, но я могу працягваць размаўляць. Так што, калі ёсць яшчэ пытанні, кагосьці, пажаданні таксама. Калі ласка, пакуль час ёсць, пытайце.
Зараз. А я так стрімлю з допомогою ніякого плагіну одразу і на YouTube і на Twitch. За ноутбука не було більше нагрузки. Так, но я очень хвалюсь. Ось. Ну і плюс я хвалююсь, що мені не потягне стріму 60 кадрів, коли гэта будзе іншая хуйня. Просто ось лэптоп не потягне. Больше, чем просто, что мне было зразумело, коли я стрімлю тільки один ключ оттуда. Так, ведаю. Повинно бути добре. Треба мені нарешті зробити канал запланований про гульні і стрімити так само на звук платформи, бо Twitch з його видаленням історії такої собі. Ну у Twitch добре, що... Так, пробачте, що гучно. У Twitch добре, що ти можеш одною кнопкою просто перекинути гэтый стрім на YouTube. Ну, запис стріму. Я так і користалась. Да. Гэтага. То бок Silksong, гэта я просто перакидывала з гэтага. Перекидывала з Твіча на YouTube. Так, запис. Пробачте. Я зараз гляжу, кого можна зарейнить. Ну, до Михася мы минулый раз ходили. До Шагрейля давно не ходили, тому пойдем до його. До рудого котика. У нас зараз був ось великий черий котик. А ми зараз пойдемо до рудого. Варіант. Так, варіант. Проверку поставив. Дякую, зараз будемо. Я кричу про стихи океан, перечакать, обогнать, клич волчина до сердца гучно, я нашел. Так, ну что? Ну все, всем давайте. Побачення. Все, иди.